Пахвалёны Ісус Христос. Чарговыя нашыя разважанні над Евангелием ад Матвея і чарговую запаведь закону Маісея, которую каментуе Христос. Гэта тэма чужалоства. Гэта праблематыка сексуальнасці, чысціні. Евангелие ад Матвея, 5 раздел, верши 27-32. Вы чулі, што сказано «не чужалож». А я кажу вам, кожны, хто з пажадлівасцю глядзіць на жанчыну, ужо учыніў з ёй чужалоства у сваім сэрцы. Пакуль што спыняемся. Запаведь «Вы чулі, што сказано «не чужалож». Русский пераклад кажа, вы слышали, што сказано древнім. Падобна як у выпадку заповеди «не забивай». Это для нас не столь важно. Что значит слово «не чужалож»? Дословно у катехизме, специально это проверил, позначено, что грех чужалоства связаны со здрадой жонки. Коли человек женится, ці здрады сужонка, скажем так. Коли человек женится, ці замуж выходить, и пасля здраджвае абяцанне, которое даў, і ідзе размова пра палавы акт. Гэта ёсць чужалоства. Але русский пераклад Бібліі, вот эта старая русская мова, такая больш старая, чым сучасная, ужывае паняцце прелюбадзеяння, любадзеяння, блуд. Як мінімум гэтыя тры. Это тры розныя формы сексуальнага граху. Ідзе размова, канешне, не толькі пра здраду сужонка, мужа альбо жонкі. Ідзе размова пра розныя грахі сексуальныя. Прафесор Лопухін, каментуючы вось гэты ўрывак, ён кажа, што выглядае, што Христос, канешне ж, адносіцца да кнігі Другазаконня, дзе гучыць гэтая запаведь, дадзеная праз Маісея. Это будзе 5 раздел, 18 верш. Там просто не прелюбадзействуй, там нічога больш няма. І прафесор Лопухін кажа, што скарэй за ўсё Христос, канешне, да гэтага тэксту адносіцца. І там ужываецца слова «наах» па-габрэйску, што азначае не толькі здрада жонкі ці мужа, а увогуле усялякая нячыстасць сексуальнага плана. У шырокім сэнсе. І гэта важны нюанс. Таму што я ўжо некалі казаў і не раз казаў, што, на жаль, наш мозг чалавечы такі, што хіба што няма такога граху, который б мы б не апраўдалі. Пры добрым жаданні мы апраўдаем сваё беззаконне, свой грэх, у прынцыпе, любы. А сексуальны грэх тым больш, знойдзем яму апраўданне. Я так для цікавасці нават сабе павыпісваў розныя версіі ад самых, нейкіх там, здавалася б, лагічных і дуркаватых розных, дзе я чуў розныя апраўданні сексуальным грахам, здрадзе, нячыстасці і так далей. Так павыбіраў сабе. Напрыклад, чуў такую версію, што грэх чужалоства ці сексуальныя адносіны з прастытуткай гэта не грэх. Чаму? Таму што это ёйная праца і, у прынцыпе, я не здраджваю жонкі сваёй, таму што я это раблю не па любві, я не збіраюся сям'ю закладваць. Просто у мяне такая патрэба і А пасля я вярнуся да жонкі сваёй, да сваіх дзяцей, усё будзе добра. І да гэтага таннага апраўдання яшчэ даходзіць тое, што ў некаторых дзяржавах у Еўропе ці ўжо увялі, ці пачынаюць уводзіць, што прастытуцыя гэта форма працы. Нават цяжка ўявіць, там, напрыклад, прафсаюз прастытутак. Альбо там, я пайшла на работу з 8 до 5 вечара. І цябе бароніць паліцыя, то есть это ёсць кодекс працы,
ты там пенсію пасля атрымаеш за гэта. Ну, то есть у гэтым напрамку ўсё ідзе. Ну, правильно, калі ў такім напрамку вот, думаць, что это просто праца, да, ну тады да, тады вот у чалавека такі ў мазгах спрацоўвае такая схема, дык які это грэх. То есть чалавек так вот працуе, ну а я вот, ну вот скарыстаўся і ўсё, а далей я люблю сваю жонку. Ну это з такіх смешных танных апраўданняў. Наступная версія, калі я чуў гэтае апраўданне, калі часам кажуць, што гэта не грэх, калі ёсць згода дваіх. Ну, напрыклад, калі хлопец спакушае дзяўчыну, ці спрабуе звясці яе, ці там ухажвае за ёй, там, ці неяк там дамагаецца яе розным чынам, там напаў на гвалтам, ці так нейкім падманным спосабам, ну, тады это адна тэма. А калі згода двух людзей, яна хоча, і я хачу, ну, то тады які это грэх. Ну, чуў такія танныя апраўданні. Альбо, напрыклад, вельмі распаўсюджаныя, калі людзі кажуць, дык мы ж пажаніцца плануем. Да, мы ўжо любім сябе, ўжо ўсё ясна, кабаны амаль што зарэзаныя, вяселле, фатографа ўжо думаем, да, то есть, ну, в прынцыпе, это фармальнасць. Ну, такія вот апраўданні. Канешне, вельмі распаўсюджанае апраўданне, што трэба пажыць. Такое сярод моладзі вельмі распаўсюджанае, што трэба пазнаць адзін аднаго. Канешне, ну, это правда, што трэба пазнаваць адзін аднаго. Я б сказаў бы гэтым танным і такім бездарным апраўданнем вось наконт, што трэба разам пажыць. Калі людзі жывуць разам, это не дае гарантыі, што яны пазнаюць адзін аднаго. Людзі ў сем'ях жывуць дзесяткамі гадоў і адзін аднаго пазнаць не могуць. Бацькі дзяцей сваіх выхоўваюць і пасля разумеюць, што яны не ведаюць сваіх дзяцей. Таму вот этот момант, што мы пажывём і мы будзем ведаць адзін аднаго, ну это наіўна. Я не маю жонкі. Я, ну там, не павінен, канешне, каяцца і публічна прызнавацца. Я не жыву блудом, да, то есть я жыву адзін як святар. Мне не перашкаджае ведаць людзей, хаця я з імі не жыву. І пазнаеш адзін аднаго. Да. Канешне ж, не так лёгка пазнаць чалавека з першага кантакту. На это трэба даць час. Як правіла, так ёсць. Праходзяць месяцы, праходзяць годы пры блізкім кантакце, пры размовах. Найчасцей, калі супольная праца нейкая ёсць, найчасцей, калі крызісы нейкія паяўляюцца, вот тады мы пачынаем пазнаваць людзей. Ну, для гэтага не абавязкова жыць з імі. Проста трэба даць час. Ну, і раней так заўсёды было. Это нармальная форма, што людзі, ну, любячы адзін аднаго, там хлопец пазнае дзяўчыну, яны павінны даць час, сустракацца, нешта супольна рабіць, працаваць там і так далей. Ну, гэта такія распаўсюджаныя формы апраўдання блуда, што мы пажывём, там, ці мы супадаем, ці не супадаем разам, падходзім, там, у плане сексуальным. Ну, конечно, ўсё это такое наіўнае, таннае, это такія танныя апраўданні сваёй похаці людской. Вот. Чарговая форма апраўдання, я здзіўляўся некалі чуў, но ўсё-таки давялося мне чуць. Ёсць такое паняцце французская любоў. І некаторыя кажуць, што ў прынцыпе да палавога акта не дайшло, но у нас была так званая французская любоў там у нейкіх формах. Ну, это не грэх, это так. Это французская любоў. Такія чуў апраўданні. Часам чуў такое, што мужчына кажа, калі я не жанаты, то я жонкі не здраджваю, бо я нікому нічога не абяцаў. Значыць, это не чужалоства. І, на жаль, это сумна, да, вот бывае такія моманты, што вушы святарскія, ну, там, час ад часу пачуюць такую фразу, ну, у мяне былі жанчыны. Вот, мужчына можа так проста сказаць, вот, яны былі, просто як, ну, нейкі нармальны спосаб жыцця. Там, нехта нават не лічыць, вот, просто такі вот стыль. І это не лічыць грахом, да, таму што, ў прынцыпе, па-чалавечы нікога не здраджвае, бо нікому нічога не абяцаў. Дык это ўвогуле ў кавычках такая камфортная форма. Чамусьці так пры гэтай схеме
Так думаю, што з гомасексуалізмам так там увогуле там і дзеці нават не народзяцца. Там можна проста грашыць бясконца і не маючы ніякага страху. Тут хаця бы заляцець можна, ёсць наступствы граху, а там нават увогуле можна лёгка ўсё. І гэта, бачыце, это, напэўна, іх можа больш всякіх гэтых апраўданняў, вось этаму блуду, тых розных формаў нячыстасці сексуальнай. Это тое, што я наскроб. Напэўна, іх там намнога больш, але што хачу падкрэсліць, да? Што вось гэтая думка Лапухіна, і я, канешне, пад ёй падпісваюся, я не магу ацаніць там, арыгінал святога пісання, габрэйскую мову ці грэцкую. Вось, але гэтая думка, яна, Гасподь кажа, не чужалож. Это розныя сферы граху сексуальнага, да? Это не, то есть не трэба шукаць апраўдання. Нам і так это лёгка прыйдзе, лепш з прастатой назваць грэх грахом, не шукаючы апраўдання. Адзін некалі святар, можа, не памятаю, ці гэты момант каментуючы, ці іншы, але мне такі прыклад спадабаўся. Ён кажа так, што мы сапраўды жывём у цяжкія часы, калі многія нормы маральныя, которые некалі былі для людзей даступныя, нармальныя, сёння сучаснаму чалавеку, іх цяжка выканаць. І ёсць такая тэндэнцыя, калі нам хочацца ўпрашчаць. Закон Божий упростить, тому что людям тяжко. Мы кажем, многие так кажут, это ж сучасны чалавек, цяперашні свет, ён вот так вот жыве, там раней было по-другому, а цяпер вот так вот. И он кажа, да, это дикие тенденции, упростить закон Божий, хотя никто на это дозволу не давал, в сенсе сам Господь. Это вот так вот жаданне оправдать свой грех. І ён так з сарказмам жартуючы, ён кажа, а чаму мы толькі сексуальную сферу хочам упросціць? Бо людям цяжка. Кажа, колькі людзей арыштаваных за тое, што яны ехалі па п'яне, селі за руль. Кажа, дык давайте зробім асобныя дарогі, для іх спецыяльныя машыны, хай сабе юзаюць мальцы, гайсаюць па п'яне. Упростім ім жыццё, навошта патрабаваць і вялікімі штрафамі абкладваць. Конфисковать нават машину ці яшчэ нешта. Кажа, давайте упростим. Давайте упростим патрэбы педафилам. Раз яны не справляются, им тяжко, да. Давайте для іх як-небудзь поможем им. Конечно, это сарказм, это чорный юмор, але он показывае просто маразм гэтага способу мышлення, да. Закон Божий, ён на ўсе часы, да, і 2000 гадоў назад, і цяпер, конечно, там нейкія нюансы. Магчыма, там сучасны чалавек по-другому глядзіць, але не думаю, што Гасподь аж так дазваляе ўпрашчаць нам. То есть грэх ёсць грэх. І вяртаемся да нашай тэмы. Да, трошку мы так намалявалі агульную этую карціну, тэму чужалоства, называючы гэтую сферу. І 28 верш чытаем. Христос кажа, а я кажу вам, кожны, хто з пажадлівасцю глядзіць на жанчыну, ужо учыніў з ёю чужалоства у сваім сэрцы. Зноў жа ж, некаторыя каментуюць так, здаецца, той самы Лопухін, каментуе, што для грэкаў тэма чужалоства яна была ў двух напрамках. Альбо жанчына замужняя, альбо незамужняя. І ўжывалі розныя тэрміны. Канешне, грэкі, можа, там не асоба і разважалі ў катэгорыях граху, скарэй, можа, нават права ці нейкіх там этыкі, грамадства. Дык вось цікава, што Христос, ён кажа пра жанчыну. Ён не кажа замужняя, незамужняя, там, удава, ці яшчэ там нейкія варыянты. Он кажа просто про жанчыну. Это про тое, што блуд ёсць блуд у розных формах. Да, не трэба шукаць апраўдання. Другая рэч, на што хацеў бы звярнуць увагу, таксама цікава, я ўпершыню прызадумаўся. Мне это ёкнула. Езус кажа, кожны, хто з пажадлівасцю глядзіць на жанчыну. Інакш кажучы, мужыкі, это запаведь для вас. Канешне, нельга сказаць, што жанчыны не перажываюць спакусаў сексуальных.
не змагаюцца за сваю чысціню. Канешне, нельга гэтага сказаць, і у нейкай там ступені адназначна і маладыя дзяўчаты перажываюць, і спакусы маюць там да эротыкі ці да порна. Да, это ўсіх датычыць, але ўсё ж такі адназначна, што найбольшы націск это на мужчын. Найбольш з гэтай тэмай праблемы маюць мужчыны. І, дарагія дзяўчаты і жанчыны, калі вы гэтага яшчэ не зразумелі, то вы не зразумелі многага. Мужчыны зусім не так думаюць, як думаеце вы. Іхныя ўяўленні зусім іншыя, не такія, як жанчыны ці дзяўчыны. Вось цікава, што я звярнуў увагу, заўважце, што Христос, гаворачы эту запаведь, мае на ўвазе, як правіла, ўсё-такі мужчын. І чамусьці мне аукаецца, вось цікава гэтыя акцэнты, да. Канешне ж, гэта наша планета, там больш-менш 50% мужчыны, 50% жанчыны. Там пораўну неяк Господь так робіць, больш-менш. Я сам здзіўляюся, як так выглажваецца, да, што вот пораўну нейкі нараджаюцца. Это нейкі такі дзіўны замысел Божы. Але ёсць такія сферы, дзе выразна пастаўленыя акцэнты. Я некалі разважаў і гэтым дзяліўся, што пры стварэнні чалавека Господь кажа такія словы: «І пакіне мужчына бацьку і маці і прылепіцца да жонкі». Это мужчына павінен пакінуць бацьку і маці, бо яму цяжэй гэта зрабіць. І яму трэба прыляпіцца да жонкі, бо для яго гэта не характэрна. Жанчыне прыляпіцца да мужчыны намнога прасцей. Яму прыляпіцца да жанчыны намнога складаней, таму ініцыятыва за ім. І вот тут вот падобна расстаўляюцца таксама акцэнты. Гэта мужчына пажадліва глядзіць на жанчыну. І жанчына павінна быць гэта свядомага, і мужчына павінен быць свядомы сваёй сексуальнасці і сваіх, нейкіх там спакусаў ці патрэбаў. І, канешне, Христос звяртае увагу на тое, што грэх нараджаецца ў сэрцы. Падобна як у тэме пра гнеў і забойства, там Христос таксама паказвае, што першым прыйдзе забойства, ёсць гэты няпраўданы грэх, гнеў, мы пра гэта ўжо разважалі. І падобна тут, вот Христос, который акцэнтуе ўсё-такі не парушэнне проста закона, а ён паказвае, што жыццё духоўнае, яно ўнутры чалавека, это ў сэрцы, это не проста парушаныя правілы. Гэта прагненне, гэта думкі, гэта эмоцыі, это шмат чаго. Да? І Христос паказвае корань. Ужо чарговы раз. Многія хлопцы веруючыя, калі чуюць гэты тэкст, яны ўпадаюць у шок, яны ўпадаюць у шал, калі ўсур'ёз успрымаюць яго, пачынаюць задумвацца і вельмі сур'ёзна перажываюць. Но тое, што кажа Христос, што не абавязкова трэба дайсці да кантакту сексуальнага ці палавога акта, а ўжо ў сэрцы можна зграшыць. Ужо ў сэрцы вось гэтыя прагненні, думкі, яны могуць стацца чужалоствам. І, канешне, многія хлопцы зразумела, чаму шоку, таму што это мужская прырода. Мужчына глядзіць на жанчыну, яму падабаецца жанчына, ён саблазняецца, спакушаецца, ён думае, у ім нараджаюцца гэтыя прагненні, аўтаматычна часта нараджаюцца. І хлопцы веруючыя ў шоку, да, як можна вытрываць, як можна не заграшыць, калі ты нармальны, да, калі ты глядзіш на жанчыну і табе жанчына падабаецца. Дык вось на што хачу звярнуць увагу. Цікава. Паглядзіце, што я зноў ж не магу ацаніць там арыгіналы рукапісаў, як это гучала ў рэальнасці, але паглядзіце хаця б у тым тэксце, который ўжываецца ці ў рускім перакладзе, ці ў беларускім. Христос кажа пра трываласць. Глядзіць гэта разбежнасць часу. Не паглядзеў. Паглядзеў таго там, дзеўка мелькнула, ты такі раз паглядзеў. А глядзець это ўставіўся і глядзіць. Вось пра гэта ідзе размова. Я б на гэта звярнуў увагу. То есть ідзе размова пра нейкую трываласць. Што такое эмоцыі? Мы ўжо пра гэта казалі.
эмоцыі, кажа катэхізм, не паддаюцца маральнай ацэнкі. Эмоцыямі нельга зграшыць. Падобна, як калі паяўляецца гнеў, вот просто паявіўся, гэта яшчэ не праблема. Падобным чынам, калі паявілася сексуальнае жаданне жанчыны, гэта яшчэ не праблема. Праблема пачынаецца тады, калі з мімалётнага позірку ты пачынаеш глядзець, думаць, разважаць, то есть ты ўцягваешся ў грэх. Вот это вот ёсць праблема. Калі табе эмоцыя ўжо мелькнула, і ты з гэтым нічога не зрабіў і не збіраешся рабіць, да, і твае похоці, яны пачынаюць валодаць табой. Вот это вот ёсць праблема. Вот это вот грэх у сэрцы, а не мімалётныя, секундныя. Цікава, зноў ж, это не мой вопыт, да, але тым не менш, такая спецыфіка і майго служэння, і як святарскага, і ўвогуле як хрысціянскага, што з людзьмі гаворыш, дзяўчаты дзеляцца, жанчыны. Мяне здзіўляла часам, як жанчыны дзяліліся, я не ведаю, як это, на ўзроўні ці нейкай містыкі, ці інтуіцыі, альбо інстынктаў, як жанчыны часам адчуваюць, як на іх глядзяць. І часам жанчыны казалі, я бачу, як ён пачынае мяне распранаць. Ён глядзіць на мяне, да, но ён глядзіць на цела маё ўсё. То есть я бачу, я адчуваю, што ён проста мяне распранае. Я не ведаю, як это адбываецца, чаму ў жанчын такое праяўляецца, але я не адзін раз чуў, што жанчыны адчуваюць пахатлівасць мужчын. Менавіта такую зацяжную, не мімалётную. І думаю, што пра нешта такое гаворыць Гасподзь. Ёсць такое паняцце не абразіць позіркам жанчыну. То есть можна, позіркам, уставіўшыся, распранаючы яе вачыма, кажуць жанчыны, можна і абразіць, і зграшыць, прынізіць яе. Такая штука ёсць. Езус кажа пра блуд у сэрцы і дае параду. Вельмі класная парада. Это ўжо 29 верш. Калі правае вока тваё спакушае цябе, вырві яго і адкінь ад сябе, бо лепей табе, калі загіне адзін з тваіх членаў, чым усё тваё цела будзе кінута ў гіену. І калі правая рука твая спакушае цябе, адсячы яе і адкінь ад сябе, бо лепей табе, калі загіне адзін з тваіх членаў, чым усё цела тваё пойдзе ў гіену. Канешне ж, ніхто з нас даслоўна гэтых слоў не разумее. Гэта нейкае такое перабольшванне, кажуць, спецыфічнае для усходняй формы прапаведвання, метафора такая, характэрная для бліжняга ўсходу. І тым не менш, ніхто не робіць ампутацыі вачэй, рук, бо я думаю, тут усе б мужыкі былі б калекамі, і на правае, і на левае вока. Але ўсё-такі Христос нешта хацеў сказаць. Усё-такі даслоўна мы гэтых словаў не ўспрымаем, але ўсё ж такі Христос нешта хацеў сказаць. І ён дае параду, вельмі класную параду. Калі грэх пачынае нараджацца ў тваім сэрцы, табе трэба гэта распазнаць, перш чым дойдзе да акту, да блуда, да нячыстых учынкаў, да палавога акту, перш чым да гэтага дойдзе, грэх нараджаецца у тваіх думках, у тваіх мышленні, у тваім сэрцы, у тваіх эмоцыях. І табе трэба распазнаць самы пачатак. І там, дзе ты распазнаеш, тое, што цябе спакушае да гэтага граху, адкінь. Гэта, магчыма, не вока і не рука, хаця нехта класна недаўна пажартаваў, што можна зрабіць такі ход канём 2 ў 1. Рукой закрыць вока. І ўсё рашылі тады правай, галоўна правай. Канешне, даслоўна мы это не разумеем, але чаму парада геніальная Хрыста? Таму што трэба знайсці гэтую прычыну, которая мяне кідае ў блуд. Напрыклад, гэта можа быць інтэрнэт. Той, хто не пануе над сваім часам, і эротыка, порна,
калі шмат часу свабоднага, і людзі засіджваюцца ў інтэрнэце, завісаюць у тэлефонах сваіх, у іх вялікі шанец для хлопцаў это ўлезці. Калі ты не спраўляешся з гэтым, цябе спакушае інтэрнэт, адключы яго. Мой адзін сябра некалі, даўно, канешне, калі яшчэ прасцейшы інтэрнэт быў, ён адключаў яго, ён хадзіў на почту правяраць, што яму там мэйлы, што напісалі. Ён дома не меў інтэрнэту, каб не ўлазіць у парнаграфію. Некаторыя так адключалі, ведаю нават людзей, што знішчалі тэлефоны свае, адмаўляліся ад мабільных тэлефонаў, каб не мець інтэрнэт. Некаторыя ад тэлевізара адмаўляліся. Гэта нейкая форма ампутацыі. Некаторыя проста ад кантакту максімальна. Тэлефон згубіць чалавека, цябе спакушае там нейкая дзяўчына, ці ўжо там блуд быў, напрыклад, значит, надо порвать это контакт. Магчыма, я не ведаю, это гісторыі розныя. Я памятаю вельмі класнае сведчанне аднаго з маіх некалі падапечных у калоніі, который распавядаў, што ўжо і перажыў пакаянне, і ўсё адно ён трапіў у турму. І калі я пытаўся, як так сталася, што ты бачыш прычынай, што ты як веруючы зноў табе ў турму, зноў срок далі. І ён кажа, запісная кніжка, это была моя праблема. Я каяўся перад Богам шчыра, але ў запісной кніжкі засталіся мае старыя кантакты розных людзей, і там жанчын, дзяўчат, крымінальных людзей. І яна лежала да нейкага моманту, а пасля праз годы нейкі там крызіс, ці што там прайшло, і адкрыў запісную кніжку, пазваніў чалавеку, і паняслося. Так вобразна карціну эту малюю, не ведаю, як там дакладна было. І чалавек кажа, вельмі класнае, памятаю, мне ўразіла гэтае сведчанне. Ён казаў, што маё пакаянне было у тым, што я нішчыў гэтую запісную кніжку. І разам з ёй кантакты, сувязі майго старога жыцця. Это ёсць ампутацыя. І Христос дае такую параду. І я думаю, што таксама важна зразумець, што паколькі грэх нараджаецца ў сэрцы, то перш за ўсё тыя, хто маюць праблему, а большасць хлопцаў, мужчын мае з гэтым праблему, то кожны павінен даследаваць сваё сэрца. Табе ніхто не скажа, што табе трэба зрабіць, як праводзіць ампутацыю, і ці трэба табе гэтая ампутацыя. А той, хто ўсур'ёз усё ж такі ўспрымае адносіны з Господам і сваё жыццё, і нясе адказнасць за сваё духоўнае жыццё, і адказнасць за дзяўчыну, которая любіць ці которая цябе саблазняе, хто хоць трошку адказнасці мае за ўсе гэтыя справы, той павінен вырашыць, якую яму трэба ампутацыю рабіць і ці трэба яе рабіць. Самому трэба разбірацца ў сваім сэрцы і з гэтай тэматыкай блуда, нячыстасці, назовём гэта так. І адназначна большасць хлопцаў, мужчын з гэтым праблемаў у той ці іншай ступені мае. Памятаю трошку жартам, але калі харызматычныя служэнні, і там часам падчас малітвы ёсць пазнанне, што Бог некага здараўляе, такія там часам па імені называюць, каго Бог здараўляе, альбо часам агульна. Сярод нас ёсць жанчына ў такім і такім узросце, Бог цябе здараўляе там з нейкай хваробы. І памятаю, у Польшы зазвычай шмат людзей на такіх сустрэчах удзельнічае, і там часам нехта мае такія прароцтвы і чыталі это ў мікрафон. Падчас адной сустрэчы адзін з такіх прарокаў, зусім не ацэньваю нічога, проста факт, пачынае казаць словы. Дух Святы паказвае, што сярод нас ёсць мужчына, который мае вялікія праблемы з чысцінёй, і Бог табе памагае, Бог аздраўляе. Каля мяне стаяў мой сябра, святар Мар'янін, і такі вельмі адкрыты на аднову харызматычную, на Духа Святога. І ён пасля гэтага слова мне кажа, слухай, я не магу чуць такіх рэчаў. Кажа, таму што тут стаіць 99% мужчын, которые маюць з гэтым праблему. І это правда. То есть это пророцтво так пальцем у неба. Я подозраю, что это не от Господа. Подозраю. Так что вось такая справа. І эта парада христовая пра ампутацыю, канешне, яна райна класная. Не толькі адносна чысціні сферы, увогуле хіба што да многіх рэчаў, што часам трэба ўмець
абрэзаць, пакуль это яшчэ не позна. Задаюць пытанне некаторыя, чаму ідзе гаворка пра правую руку і правае вока. Розныя каментары, былі версіі, што ідзе размова пра сяброў. Правыя, значыць, самыя блізкія, што яны могуць быць для цябе такой спакусай. Гэта версія так сабе, там з пальца выссаная. Але часам айцы касцёла такой версіі трымаліся. Канешне ж, я не ў захапленні асоба такія каментары не ўспрымаю. І, далей, уже даруем сабе гэтую правую руку і правае вока, ідём далей. 31 верш, 32. Сказано: «Калі хто адпускае жонку сваю, няхай дасць ёй разводны ліст. А я кажу вам, кожны, хто развядзецца з жонкою сваёю, акрамя як з прычыны распусты, той даводзіць яе да чужалоства. А хто ажэніцца з разведзеною, той чужаложыць». Гэтым тэкстам Христос паказвае, што ён не благаслаўляе на разводы. Так традыцыя хрысціянская ўспрымае вось гэты ўрывак. І касцёл, каталіцкі касцёл, афіцыйнае вучэнне, што касцёл не дазваляе на разводы, дазваляе на так званую сепарацыю. Гэта значыць, па розных прычынах муж з жонкай не могуць жыць разам. Але ўсё адно яны застаюцца мужам з жонкай, і, магчыма, калі скончыцца крызіс, яны вернуцца. То есть раздзяліцца і жыць асобна можна. Развод афіцыйна, як людзі часам прыходзяць, развядзіце мяне, такога няма у практыцы касцёла. Ёсць варыянт, што касцёл можа прызнаць праз суды касцёльныя, такая трошку непрыемная, скажем так, і справа і працэдура. Зрэшты, як разводы, што там прыемнага. Можа прызнаць, што сужанства было з самага пачатку несапраўдным па розных там прычынах. Я ў гэта не хачу ўлазіць. Такая традыцыя і практыка касцёла. Але што для нас будзе важнае? Што Христос ужывае адзін нюанс. Што я вам кажу, это 32 верш, што кожны, хто развядзецца з жонкою сваёю, акрамя як з прычыны распусты, той даводзіць яе да чужалоства. Акрамя як з прычыны распусты. Значыцца, нібыта выглядае, што чужалоства аднаго з членаў сям'і, мужа ці жонкі, дазваляе, каб развод адбыўся. Ведаеце, цяжка мне каментаваць гэты момант. Это шмат, тут трэба было пакапацца, я не акунуўся ў гэтую тэму. Некалі я чуў такую версію, што гэты варыянт акрамя з прычыны распусты. Тут ужываецца слова порне, і, канешне, парнаграфія ад гэтага ідзе. Але я чуў такую версію, што пагане, которые прыходили ў хрысціянства, яны часам мелі родственныя сувязі. Напрыклад, брат мог ажаніцца з сястрой. І, канешне, вось такая сувязь родзічаў не ўспрымалася ні хрысціянамі, ні габрэямі. І тады, калі такія ўжо ў браку яны станавіліся хрысціянамі, што нібыта дазвалялася старажытнаму касцёлам дазвалялася, каб людзі разышліся. Гэта адна з версій. Цяжка мне сказаць, наколькі яна правільная, але між іншым так кажуць, што это слово порне, акрамя проста чужалоства, блуда, яно таксама азначала вось гэтыя родственныя сувязі рымлянаў. Ніяк не магу гэта ацаніць. Я такую версію чуў. Многія хрысціянскія цэрквы, таксама як праваслаўныя пратэстанты, яны даслоўна гэты тэкст успрымаюць, што калі ёсць здрада сужанская, то можна развясціся. І нават нейкая там логіка ў гэтым, канешне, ёсць. Але чуў такі каментарый цікавы праваслаўных, такіх, больш цвярозых, такіх, которые там сур'ёз неяк да жыцця духоўнага ставіліся. Яны казалі, што як шмат такіх праблем сустрэліся, калі людзі ўжо не могуць разам жыць, а ім не дазваляе царква развясціся, і яны дапускалі здраду, каб мелі
падставы развясціся. Напрыклад, не сышліся па характару ці па нейкіх там прычынах, жонка пашла там на бок, суседам здрадзіла, і цяпер у ёй аснова развясціся. І праваслаўныя некаторыя кажуць, што што шмат, канешне, маніпуляцый. Мне цяжка неяк каментаваць. Я думаю, што на гэтую тэму будзе вельмі шмат літаратуры, калі задацца мэтай, шукаць, разбірацца, што гэта значыць, этот нюанс, што Христос нібыта дазваляе развадзіцца па прычыне чужалоства. Напэўна, будзе шмат інфармацыі. Але, што мне цікава, што, глядзіце, пан Езус кажа, што грэх нараджаецца ў сэрцы. Гэта значыць, што сфера сексуальнасці, яна даволі індывідуальная. Нельга гэтую сферу проста загнаць у нейкія правілы для ўсіх. Таму што па-рознаму мы ўсе сексуальнасць перажываем. Канешне, ёсць нешта агульнае для ўсіх нас, як людзей, для мужчын, для жанчын, але сапраўды тэма сексуальнасці даволі індывідуальная. І таму намнога важней не проста загнацца канонамі, можна развясціся ці не, это блуд ці это не блуд. Намнога важней кожны, хто шукае Господа, каб правяраў сваё сэрца. У прынцыпе, да гэтага вядзе Христос. І, канешне ж, Христос не благаслаўляе разводы, таму што благаслаўляе цэласныя бракі. Канешне ж, пра гэта ідзе размова. І сканчваючы нашыя разважанні, можа яшчэ такі нюанс, даруйце, як Павел разважае, што хто развядзецца з жонкою, Христос кажа, што хто развядзецца з жонкою, той даводзіць яе да чужалоства, і хто ажэніцца з разведзеною, той чужаложыць. То есть, калі ты разводзішся з жонкай і адпускаеш яе, у яе цяпер усе шансы сысціся з іншым чалавекам, мужчынам, і яна будзе чужаложыць. Проста калі ты адпускаеш яе, жонку, то яна яшчэ не чужаложыць. Але калі ты адпусціў, калі вы рассталіся, як муж і жонка, у вас цяпер усе шансы пачаць чужаложыць. Апостол Павел, гаворачы на гэтую тэму, ён кажа, просіць, каб мужы не разлучаліся з жонкамі хіба што на кароткі перыяд. На доўгі перыяд не разлучайцеся. Таму што гэта становіцца спакусай. Таму што, канешне, мужчынам, як правіла, жанчынам таксама, але, як правіла, мужчынам цяжка быць без жонкі, аставацца аднаму, калі ты ўвесь час жыў з жонкай. Мой вопыт такі, яшчэ як першыя годы майго святарства, і даводзілася мне спавядаць палякаў у Польшы, дальнабойшчыкаў, шафёраў, которые ў даўгія рэйсы па ўсёй Еўропе ехалі, ці нават некуды далей, маракоў, калі спавядаў ці размаўляў з маракамі, которые на месяцы адыходзілі ў плаванне, часам на паўгода. Мала трывалых сем'яў па прычыне такой доўгай разлукі. У Польшы такое ёсць паняцце, не ведаю, як на дадзены момант, але такое паняцце прастытуцыі для дальнабойшчыкаў. Іх называлі тэрувкі. Это прастытуткі, которые стаялі пры дарогах менавіта для шафёраў, которые разлучаны з сваімі жонкамі, ім нудзіцца ў дарозе. Вось это доўгі перыяд разлукі становіцца для мужчынам часценька спакусу этой сферы сексуальнасці. Ваенныя таксама. Это вядомыя тэмы, што доўгі час, калі мужчыны прабываюць без жонак сваіх, я не шукаю этому апраўдання ніякага абсалютна. Але так у этой упадлая, такая гэтая зраненая, чалавечая мужская прырода так часта рэагуе. Вось этих людзей слабых, которые не змагаюцца за чысціню, часта так рэагуе. Сканчваючы гэтую тэму, увогуле хацеў бы яшчэ трошку дабавіць увогуле на тэму сексуальнасці. Чаму это вельмі класная думка, што Христос кажа пра сэрца, распазнавайце ў сэрцы. Сексуальнасць это даволі індывідуальна, як я ўжо казаў, справа. Мы даволі яе так неяк кожны па-свойму перажываем, з характэрнымі рысамі для ўсіх і адначасна
Кожны неяк па-свойму, таму нам кожнаму трэба самога сябе правяраць. Мудра, у страху Божым, але кожнаму правяраць самога сябе. Я зразумеў такія рэчы. Што такое сексуальнасць? Канешне, ёсць інстынкты, ёсць гармоны, ёсць нейкая патрэба арганізма, але часценька сексуальнасць, я кажу як не сексуолог і не як псіхолог, але з таго, што я зразумеў гэтую тэму, але сексуальнасць, яна крыецца ў галаве нашай. Яна крыецца ў нашых перажываннях, у нашым розуме. Это не толькі інстынкты і гармоны. Но растлумачце мне логіку, калі ласка, вот, каб вы зразумелі, пра што я гавару. Растлумачце мне логіку. Усім вядома, што калі жанчына будзе апранацца, скажем так, мы кажам так, нясціпла, у кароткую сукенку, кароткая спадніца, агаляючыся максімальна, там і глыбокае дэкальтэ, і там плечы, ножкі, там і так далее, і ручкі, і шыі, ну, максімальна агаляючыся, да, то для мужчыны гэта будзе саблазн і спакуса. Да. І цяпер растлумачце, чаму вось так не перажывае мужчына саблазн і спакусу, калі ён пойдзе на пляж і жанчыны ўсе там амаль што аголеныя. Ну, то есть у трусах там, да, и для мужчины это не проблема. И таких много, и для яго это не проблема. Але калі жанчына апране міні-юбку, на яе будуць аглядвацца. Вот як это працуе? Дзе логіка? Ці, напрыклад, можа жанчынам цяжэй это будзе зразумець, мужчыны хіба што больш это зразумеюць. Ну вось, зноў жа, у купальніках там, да, у бікіні. Там жанчыны, дзяўчата на пляжы – это адна тэма. Няхай пройдзе ў ніжнім белье, напрыклад, тым, которая рэкламуе мелавіца, плакаты там па Мінску недзе вісяць з нейкімі кружавамі ці яшчэ там з нечым. Няхай пройдзе вось у такім ніжнім белье па горадзе. Рэакцыя будзе зусім іншая. Пытанне, вот, дзе логіка? Вот там на пляжы это не спакуса, а вот тут вот гэта ўжо будзе спакуса. Ну таму, што гэта нешта ў галаве ў нашай ёсць. Такая наша рэакцыя. Думаю, што афрыканцы, ну негры, такія вот плямёны, назваў бы па-свойму нават прымітыўныя, дзе толькі паясы свае закрываюць і там да пояса абсалютна голыя, жанчыны з аголенымі грудзямі. Ну, не думаю, што там мужчыны на іх кідаюцца. Што для іх это вялікі саблазн такі. Думаю, што не. Таму, што яны да гэтага прызвычайваюцца. І вось тут вот недзе сексуальнасць працуе. Мы да нечага прызвычайваемся. Калі, напрыклад, яшчэ 100 гадоў назад этыка зусім іншая была, і там дзяўчаты, жанчыны не агаляліся, не было порна і так далей, то мужчыны даволі стыдлівыя былі, жанчыны даволі сарамлівыя былі. Вот. Калі гэтага даступнасць вось этой вось аголенасці, яна ўсюды, да, то есть яна на плакатах, яна на карцінках, яна ў інтэрнэце. Мужчына да гэтага прывыкае. Я памятаю, як адзін мой знаёмы, который там нейкі больш доўгі час працаваў у Германіі, трошку у Чэхіі. Для мяне это дзіўна было, я зусім не ведаў, канешне, тых рэаліяў еўрапейскіх. А ён мне казаў, калі папрацаваў. Ён кажа, ведаеш, што там жанчынам не так лёгка знайсці мужчыну, таму што мужчыны на іх не клююць ужо. Ім цяжэй мужчыну саблазніць. Чаму? Таму што на пляжы яны аголеныя з грудзьмі загараюць, для іх это норма, это ўжо правіла. Ёсць пляжы нудзістаў, хочаш пайдзі туды. У Чэхіі, казаў знаёмы, не было мне магчымасці, слава Богу, правяраць, кажа, агромная колькасць лазняў публічных, там мужчыны з жанчынамі мыюцца разам, аголеныя ўсе. Калі што, асцярожна, хто там у Чэхіі можа там у лазні аж так не хадзіце. Можа казацца, што мы не гатовыя к такім схемам. І людзі, которые прывыкаюць да гэтага, яны ўжо не рэагуюць. І жанчына ўжо не такая ўжо прывабная становіцца для мужчыны. Для мяне это была новасць, я быў вельмі здзіўлены. Да, і ён сам мне казаў, кажуць, вот на тых пляжах ты глядзіш, і рэальна голыя ходзяць, там 0 рэакцыі. Да, таму што так многа. Гэтага ўжо шмат сталася. Дык вось чым ёсць гэтая сексуальнасць, да, можа жанчыне менш, то будзе зразумела, мужчыне больш.
Вось чым ёсць гэтая сексуальнасць, да? Это нешта ў нас у галаве. Увогуле, я так разумею, што упалая натура чалавечая, грахоўная, мужчыны, вот пасля граху Адама, што напісана, што жанчына будзе мець да мужа влечение, а Адам, мужчына, будзе господствовать. То есть для мужчыны трэба здабываць, ён здабытчык. Яму трэба вот перамагаць, азарт, спорт, і між іншым здабываць жанчыну, гэта таксама для яго вот нейкае это як эха ягонай грахоўнай натуры, так бы гэта назваў. Ну, паводле кнігі быцця ва ўсякім разе. Таму, калі жанчына становіцца абсалютна даступнай, мужчыне гэта ўжо не цікава. Калі яна, вот вернемся да тэмы міні-спадніц. Чаму спакушае мужчыну вось это міні-спадніцы, калі магу так сказаць? Таму што жанчына нібыта становіцца даступнай, а яшчэ не. Ўсё-такі спадніца закрывае. Але яна правакуе, яна агаляецца, але ўсё-такі закрывае. А там, дзе ўжо не закрывае, там няма чого здабываць. У некаторых момантах не здзіўляюся, што мужчыны, ну, я, канешне ж, блізка нават не хвалю, не апраўдаю, просто як факт кажу, што мужчыны некаторыя, канешне, светскія, мірскія, такія вось там без нейкага права Божага, яны так хочуць здабыць жанчыну, што ў той час, калі яе здабываюць і яна ім паддасца, напрыклад, замуж выходзіць, альбо адбываецца там палавы сексуальны акт, мужчына можа згубіць усялякі інтарэс. Ну, таму, што ён здабыў. Вось так вот рэагуе, ну, гэтая прырода сапсаваная грахом першародным. Веруючы з гэтым змагаецца. У веруючых таксама это будзе функцыянаваць, як правіла. Але веруючы будзе змагацца, яму трэба даследаваць сваё сэрца, як працуе сексуальнасць у ім. Вот пра гэта кажа Христос. Людзі гэтага міра, не, яны проста пахатлівыя. Яны проста хочуць здабываць, як правіла. Поэтому, дзяўчаткі, жанчынкі, не будьце, канешне, наіўнымі. Хачу страшную гісторыю расказаць, але вельмі яркую, которая нешта паказвае. Можа, не раз я нават узгадваў, аднойчы едучы ў Мінску, можа ў тралейбусе, можа ў аўтобусе. Даволі людзей шмат было, я тады яшчэ служыў у Мінску, і стаялі хлопцы, такія даволі вульгарныя, там мат-перамат, там нешта жартавалі пастаянна, і заходзяць дзяўчаты. Гляжу, хі-хі-ха-ха, маргаюць, ужо там нешта, там ужо тут нешта заіскрылася. Даслоўна пара прыпынкаў. Яны ўжо перапісваюцца тэлефонамі, а як цябе завуць, а можа сазвонімся, а можа тое-сёе. То есть, відацца, абсалютна выпадковыя людзі, вот проста вот яны сустрэліся. Дзяўчаты выходзяць праз некалькі прыпынкаў, хлопцы едуць далей, і я стаю каля хлопца, который записывае тэлефон дзяўчыны, і ён у голас записывае. Ён записывае і цытуе. Імя яе нават памятаю. Бедалашка, этая дзяўчынка. Ён піша: Юля, блядь. Даруйте, калі ласка. Вот, ну это рэалія. Я думаю, што Юля не пра гэта думала. Хаця, магчыма, яна, да, яна такая развязлая, можа, ўжо там партнёраў было поўна, без паняцця. Але вот так вот, ну, этот хлопец рэагуе, вот так вот, вот эта вот плоть, такая збітая грахом першародным, ну, вот так вот яна рэагуе. То есть, гэтаму хлопцу ўжо не трэба яе здабываць. Яна сама уляцела ў этот аўтобус, да, яна сама дала свой тэлефон, тут все, тут не трэба яе ўжо здабываць. І ён вот так вот яе ўспрымае. Да, то есть ён яе ўжо абясцэніў па сутнасці. Ну, гэтая штука страшная, да, і думаю, веруючы таксама маюць з гэтым праблему, толькі трэба даследаваць сваё сэрца і на корні, ну, панаваць, да, над этой сферай, пазнаваць сваю сексуальнасць, як ты рэагуеш і так далей. Звяртаць на гэта ўвагу. Заўважце, цікава яшчэ, што Езус дае прыклады пра правае вока і правую руку. Чаму вока, чаму рука? Вока – позірк, да, то есть мужчына можа распранаць жанчыну позіркам, глядзіць, падабаецца, да, як апранутая, аголеная, неаголеная, вот это вот паляванне позіркам. Рука – это дотык, да. Жанчына па-іншаму ўспрымае дотык, чым мужчына.
вот, дотык да цела, то есть это як нейкія вот формы сексуальнасці. Можа не трэба аж так глядзець, але чамусьці ну думаю, што таксама это не выпадкова, што ў сферы сексуальнасці вот гучыць размова пра позірк і пра дотык. Нешта ў гэтым ёсць. Ну і так гэтая тэма нам малюецца. І дай нам Гасподь вялікай мудрасці эту тэму пазнаць, не хавацца. Хавацца да той тэмы это яшчэ страшней. Это намнога страшней. Не прызнаваць сваю сексуальную сферу і прыкідвацца, што і няма, гэта намнога страшней, чым змагацца са сваімі слабасцямі. Дай нам Гасподь міласці ўсё это зразумець, пачуць наказ Христовы, звяртаць увагу на сэрца нашае. Пахвалёны Езус Христос.